Шановне господарство, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. З гэтага выпуска вы даведаецеся пра найбольш цікавыя гульнявыя і калягульнявыя падзеі Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі, якія здарыліся ў першай палове сакавіка гэтага года. Ну што, пагналі! Чым бліжэй плэй-оф, тым больш напружанай робіцца барацьба. І часам гэтай напругі не вытрымліваюць не толькі нервы, але і целы. Так, першую палову сакавіка ў лізе агулам можна ахарактарызаваць як даволі траўматычную. Вось, напрыклад, Карл Энтоні Таунс з Мінесоты выбыў на невядомы тэрмін праз разрыў меніска. І гэта насамрэч вялікая страта для ваўкоў, бо Таунс сапраўдны лідар каманды. Карл Энтоні ўжо перанёс аперацыю. Па апошніх звестках, як мінімум до плэй-оф мы яго на пляцоўцы больш не пабачым. Але пасля яго страты няма ўпэўненасці, што Мінесота ў плэй-оф увогуле патрапіць, як мінімум наўпрост. Бо каманды на ўсходзе ідуць даволі шчыльненька і верагоднасць скаціцца да ўзроўня плэй-ін даволі рэальная. І хто ведае, што можа здарыцца ў плэй-ін? Таксама праз траўму выбыў адзін з ключавых маладых гульцоў Індыяны Пейсерс, MVP сёлетняга турніра ўзыходзячых зорак Бенедыкт Матурын. Яму зрабілі аперацыю на плячы. Але ён, у адрозненне ад Таунса, ужо дакладна не вернецца цягам гэтага сезона, нават калі Індыяна выйдзе ў плэй-оф. Бостон Селтикс сталі першай камандай, якая дасягнула адзнакі ў 50 перамог у гэтым сезоне. І тое, што гэта здарылася толькі ў сярэдзіне сакавіка, прыблізна за месяц да канца рэгулярнага чэмпіянату, асабіста мяне вельмі радуе, бо гэта значыць, што за апошні час ліга агулам зрабілася нашмат больш канкурэнтнай, чым была раней. І уявіць сабе сітуацыю з 73-9 у цяперашніх умовах амаль немагчыма. Але вось вам цікавы факт. За апошнія 11 год каманда, якая займала першае месца ва ўсходняй канферэнцыі, толькі аднойчы даходзіла да фіналу NBA. Як лічыце, Бостон здолее перарваць гэты чорны для лідараў усходу перыяд? Лейкерс прыкладаюць вялікія намаганні для таго, каб у гэтым годзе патрапіць адразу ў плэй-оф, мінуючы стадыю плэй-ін. Атрымоўваецца пакуль не вельмі, але высілкі амаль кожнага гульца каманды заўважныя. Так, у першай палове сакавіка Лос-Анджелес ужо здабыў 3 важлівыя перамогі ў супрацьстаяннях з лідарамі сезона – Аклахомай, Мілуокі і Мінесотай. Прычым у матчы з Бакс саліраваў Д'Анджела Рассел, набраўшы 44 ачка пры 75% рэалізацыі трохачковых кідкоў, 9 з 11. А ў гульні з Мінесотай галоўнай зоркай стаў Энтоні Дэвіс. На яго рахунку было 27 ачкоў, 25 падбораў, 7 перахопаў, 5 перадач і 3 блокшоты. Дзякуючы гэтаму феерычнаму выступу, Дэвіс зрабіўся першым гульцом у гісторыі лігі, які на працягу аднаго матча набраў як мінімум 25 ачкоў, 25 падбораў, 5 асістаў і 5 перахопаў. У першай палове сакавіка Даллас Мэверікс правялі 7 матчаў, і ў 6 з іх Лука Дончыч афармляў трыпл-дабл. Дончыч ужо займае 9-е месца ў гісторыі NBA па агульнай колькасці аформленых трыпл-даблаў, а яму ўсяго толькі 25 год. І як бы ў свой час не чыцерыў Рассел Уэстбрук, я ўпэўнены, што ў бліжэйшыя некалькі год тытул караля трыпл-даблаў пераедзе такі на Балканы.
Арланда Мэджик і іх трэнер Джамал Мозлі дамовіліся пра працягненне кантракта на 4 гады. 45-гадовы спецыяліст трэніруе Арланда з 2021 года. У гэтым сезоне ён упэўнена вядзе каманду да плэй-оф. Мэджик зараз 5-я на ўсходзе, за што, відаць, і быў узнагароджаны новым кантрактам. Яшчэ Бен Сімонс прапусціць рэшту сезона праз зашчамленне нерва. Але ж Бен і ягоныя траўмы нікога ўжо даўно зусім не здзіўляюць. Вось такой была першая палова першага месяца вясны ў NBA. Плэй-оф усё бліжэй, а гэта значыць, што назіраць за барацьбой за месца ў ім становіцца ўсё больш цікава. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на соцсеткі праекта і хай будзе баскетбол! Шаноўнае гаспадарства, хачу папярэдзіць, што праз тыдзень выпуска праекта пра баскетбол па-беларуску, на жаль, не будзе, праз асабістыя абставіны, якія маюць адбыцца ў стваральніка, то бок мяне. Але не хвалюйцеся, я абавязкова павярнуся да вас у пачатку красавіка з автопам месяца.